Добрый вечер, шановные телегледачы. На гадзінніках 21, а таму запрашаю на галоўныя навіны Беларусі і свету ў аб'ектыве. З вами Вітаў Ціўчык і ўжо зараз найважнейшае за сёння. Палітвязні-анархісты. Выракі скарочаныя амаль удвая. Нягледзячы на тое, што тэрмін паменшаны, ён все роўна непрапорцыйна вялікі. Танками по коронавирусе. 9 траўня не отменяется. Парад будет при любой ситуации. Белорусам не уезд. Як выживая вёска на мяжы з Россией? Наши деды и прадеды Гитлеру хребет сломали. Неужели мы этому не сломаем хребет коронавирусу? У Беларусі не адбываецца нічога надзвычайнага, а таму Міністэрства аховы здароўя не будзе штодня інфармаваць пра сітуацыю з каронавірусам, як гэта робяць у іншых краінах. Тым не менш, праз COVID-19 высокія чыноўнікі скасавалі свае імпрэзы, прысвечаныя гэтак званаму дню адзінства Беларусі і Расіі. Адначасова імпрэзы з удзелам звычайных грамадзянаў адбудуцца. Падрабязней Вольга Старасціна. Без шуму і пылу, як адзначыў сёння Лукашенко, Беларусь змагаецца з каронавірусам. А паміж барацьбою масавыя імпрэзы. Пакуль усе еўрапейскія краіны заклікаюць сваіх грамадзянаў на час пандэміі заставацца дома, кіраўнік Беларусі сказаў, што параду і іншым урачыстасцям з нагоды 75-годдзя перамогі быць. Реально было бы, наверное, правильно отменить парад. Не пошли бы на парад из-за большого скопления людей. Есть большая вероятность заражения, если будет кто-то на параде заболевший. Придержать деньги для людей. Не для показухи, а для людей. Парад будет при любой ситуации. Президент, народ это поддержит. Может, так не рване у нас, как у других краинах, и мы проведем День Победы. Уласна Лукашенко браць удзел у беларускім парадзе падобна не збіраецца. Яго не будзе ў Беларусі. Падчас сустрэчы на бяспечнай адлегласці з працаўнікамі Белгіпсу ён сказаў, што хоча паехаць на парад у Маскву. Распавёў Александр Рыгорович пра тое, што ўжо 10 дзён асабіста кантралюе працу Міністэрства аховы здароўя і дактароў. Дарэчы, выказаліся сёння і медыкі. На брыфінгу Міністэрства аховы здароўя прагучалі не толькі лічбы інфікаваных каронавірусам, але і лічбы сродкаў на рахунку, куды ведомства заахвочвае бізнесоўцаў ды звычайных людзей ахвяраваць любыя сумы на барацьбу с коронавирусом. На 9 утра на счете благотворительного фонда было 551 949 рублей 37 копеек. На валютном счете 16 122 и 47 центов евро. Для асваення гэтых грошай у міністэрстве стварылі працоўную групу. Яна будзе вызначаць кірункі, куды пойдуць сродкі. Государство не в том плане, чтобы само обеспечивать все. В любом случае нужна какая-то помощь. Такому, как у нас, как говорится, начальству не стоит ничего давать. Министерству я, пробачьте, не могу доверять. Іншыя ж беларусы, як адзначылі на брыфінгу журналісты, часта скардзяцца, што на мяжы нікога на коронавірус не правяраюць. Медыкі пацвердзілі і назвалі прычыну. Потому что прежде всего, самое главное, независимо от результатов исследования, человек, который приехал в Республику Беларусь из других стран, не буду перечислять какие, должен, они все есть на сайте, должен в обязательном порядке находиться 14 дней в режиме самоизоляции. Такі адказ выклікаў яшчэ больш пытанняў. Если приезжает муж к жене из командировки, оба должны самоизолироваться и оба должны 14 дней находиться или нет? Дети тоже должны или нет? Первый вопрос. Второй вопрос. Кто будет проверять, человек на самоизоляции или нет? Третий вопрос. Какие санкции будут за это? Члены семьи, которые не были за пределами Республики Беларусь, естественно, в режиме самоизоляции не находятся. А што з замежнікамі, якія прыязджаюць да нас? Яны таксама мусяць адбыць 14-дзённы карантин. 100% мы не сможем, так сказать, проконтролировать их самоизоляцию. Определенное количество таких граждан есть. Запытали журналисты про ситуацию с житковецкой пациенткой, у якой спочатку диагностовали коронавирус, а позднее знепраўдзілі. Действительно был поставлен предварительный диагноз коронавирусная инфекция.
Есть в данном случае это, значит, не ложноположительный результат. Паводле медыкаў, пасля патройнага правярання жанчыне паставілі адмоўны дыягназ. Як заявілі ў міністэрстве, усяго было праведзена прыблізна 24 тысячы тэстаў на COVID-19. Выпісалі або рыхтуюцца да выпіскі 32 пацыенты. Працягваюць лекавацца 62 пацыенты. Такім чынам, афіцыйная колькасць інфікаваных у Беларусі на сёння 94 чалавекі. Вольга Старасціна, Белсат. ЗША вырваліся ў лідары па колькасці зафіксаваных выпадкаў COVID-19, абагнаўшы Кітай і Італію. У Іспаніі і Францыі рост колькасці смерцяў 769 і 365 асобаў за мінулыя сотні адпаведна. Усяго ў свеце за 2,5 месяцы ад каронавіруснай заразы сканала больш за 25 тысяч чалавек. Віталь Бабін. Больш за 86 тысяч чалавек заразіліся каронавірусам у ЗША. Такія звесткі прыводзіць універсітэт Джонса Гопкінза. Злучаныя Штаты выйшлі на першае месца ў свеце паводле колькасці інфікаваных, агулам праверыўшы на вірус 500 000 чалавек. Прычына такога росту заражаных у тэставанні. Кожны дзень мы правяраем на вірус вялізную колькасць людзей. Я ўпэўнены, што вы не можаце дакладна сказаць, ці праводзіць Кітай у такой жа колькасці гэтыя тэсты. Я думаю, што гэта крыху складана. Зрэшты, Кітаю, адкуль уласна і паходзіць каронавірусная інфекцыя, было няцяжка закрыць уезд у краіну усім замежнікам, нават тым, хто мае від на жыхарства. Абмежаванні пачнуць дзеяць заўтра. Свет усё больш ізалюецца, і нават учорашні саміт Вялікай двадцаткі ўпершыню прайшоў у рэжыме онлайн. Цяпер крытычны момант, але і час для нас, каб кінуць выклік і дзеяць хутка. Я перакананы, што дзякуючы салідарнасці і ўзаемнай дапамозе мы пераможам гэты вірус. У якасці такой узаемадапамогі лідар КНР прапанаваў зняць падатковыя мыты і бар'еры для свабоднага перамяшчэння тавараў, каб аднавіць сусветную эканоміку. У якасці фінансавай дапамогі $5 трыльёнаў, якія краіны Вялікай двадцаткі укладуць у барацьбу з наступствамі каронавіруса. Тым часам колькасць памерлых ад каронавіруснай інфекцыі ў Еўропе працягвае расці. У Італіі, Іспаніі ды Францыі сітуацыя застаецца напружанай. У апошніх 2 за сотні памерла рэкордная колькасць асобаў. Але ёсць і добрыя навіны. 4948 чалавек пакінулі шпіталь, выздаравелі. Мы бачым, што гэтая лічба хутка расце, і таму мы нагадваем усім, што нават калі ёсць сур'ёзныя смяротныя выпадкі, існуе вялікая колькасць людзей, якія папраўляюцца. Рэкордная колькасць пацыентаў з пачатку ўспышкі каронавіруснай хваробы памерла сёння і ў Вялікай Брытаніі. Больш за 100 чалавек. Заразіўся нават прэм'ер-міністр краіны Борыс Джонсон, але брытанцы не схіляюць галоваў. Увечары мільёны жыхароў Туманнага Альбіёну выходзяць на гаупцы і парогі сваіх дамоў, каб падзякаваць медыкам за іхную штодзённую барацьбу з пандэміяй. Віталь Бабін, Белсат. Больш за тыдзень, як Расія закрыла мяжу з Беларуссю. Цяпер на ўсход можна трапіць партызанскімі сцежкамі, што і робяць некаторыя беларусы, якія жывуць у памежных вёсках гарадоччыны. Як жывецца падчас пандэміі беларускім вяскоўцам на самай мяжы з Расіяй, высвятляў Зміцер Казакевіч. Вёска Халіпы, што ў гарадоцкім раёне прытулілася да самай мяжы з Расіяй. 300 метраў і ты ў іншай краіне. Яшчэ тыдзень таму вяскоўцы хадзілі туды ў краму і нават у школу. Цяпер жа праз коронавірус мяжа пад Аховай, але жыхары не пераймаюцца. Закажи то, что тебе нужно, привезут к границе. Ты придешь на границу, ты обменяешься, получишь, оплатишь и все. Никаких тут сверхъестественных военных действий, ничего нет. Да, закрыты границы, да, разъединили. Но это намного лучше, чем вот будут приезжать, скажем так, и разносить. Нават пры закрытай мяжы для Ганны ейнага сына Дмітрыя Расія бліжэйшая за радзіму. Дмітрый вучыцца ў расійскай школе. Заняткі цяпер праходзяць онлайн. Россия моего сына приняла очень хорошо, и помогают ребенку, и не отказывают, и все хорошо, и в школе все хорошо с ним. И стал обучаться намного лучше, чем в белорусской школе учился. Поэтому претензий у нас ни к чему нет. А вось жыхары суседней з Халіпамі вёсцы Лугаўскія прэтэнзіі маюць. Не пускают. А сама есть вот так надо человеку, и как партизан через кусты иди. И что это даст? Ничего не даст. Что этот вирус не перепрыгнет через кусты?
Харчы з дастаўкай замаўляць з Расіі тут не прывыклі. 2 разы на тыдзень пільнуюць беларускую аўталаўку і працягваюць партызаніць. Інакш не выжыць. 3 дня сидели сама дома, но тут вроде сейчас успокоились, стали ходить опять. А до этого, когда дома, когда кустами проходили, что тут рядом. Людям же где-то работать надо, если работы нету. Тут же вы ехали, видели еще поля пустые. Ни охотников, ничего нету. Ну что делать? Только что единственное, что и работают в Чурилове люди, и на работу не попасть, и нам в магазин другой раз не сходить. А хто паспеў праскочыць на той бок, для таго праблема вярнуцца назад, кажа мясцовы краязнаўца Леонид Гравы. Тыдзень прайшоў, назад вяртання не было. Як далей будзе? Калі яны, напрыклад, вернуцца назад з працы у Псковскай вобласці там, ці здолеюць яны назад выехаць на месца сваёй працы, як гэта існуе. Вось гэта праблема існуе. Што да каронавіруса, дык жыхары памежжа ўпэўненыя, што ён проста не дапне да іх па бездарожжы. А калі што, дык... Наши деды и прадеды Гитлеру хребет сломали. Неужели мы этому не сломаем хребет коронавирусу? Запросто. Легко. А вы боитесь? Працягласць мяжы Беларусі з Расіяй складае 1283 кіламетры. Трапіць у Расію можна было раней праз 19 пераездаў. Зміцер Казакевіч, Белсад. Менскі гарадскі суд амаль удвая скараціў тэрміны зняволення палітвязням Мікіту Емельянаву і Івану Комару. Праваабаронцы зазначаюць, справа ўсё роўна застаецца палітычнай, а выракі непрапарцыйныя да здзейсненых учынкаў. Ірына Дарафейчук працягне. З 7 гадоў кожнаму да 4 гадоў Мікіту Емельянаву і 3,5 Івану Комару. Калегія Менскага гарадскога суда нечакана зменшыла прысуд актывістам анархісцкага руху, разгледзеўшы іхныя касацыйныя скаргі на рашэнне суда Савецкага раёну Менску. Цікавы момант у тым, што ўсе пытанні, якія былі падняты ў апеляцыйнай скарзе, яны засталіся без адказу. Яны проста адрэзалі тэрмін хлапцам, але не змянілі ніякіх артыкулаў, якія там былі, нічога не змянілі. Мікіту Емельянава да Івана Комара асудзілі за інцыдэнты, якія адбыліся мінулай восенню. Никита, мы с тобой. Держись. Падчас працэсу Емельянаў прызнаў, што кідаў лямпачку з фарбай у будынак Менгарсуда і кактэйль Молатава ў дзверы ізалятару на вуліцы Валадарскага. Абвінавачаны заявіў, што мэтай акцыяў было прыцягнуць увагу да праблемы палітвязняў у Беларусі. Іван Комар актыўны ўдзел у акцыях адмаўляў, але прызнаў, што быў непадалёк. Заяўляў пра ціск з боку праваахоўнікаў. Хлопцы зрабілі штосьці, дзе няма ні пацярпелых, ні ахвяраў, і за гэта даваць узмоцны рэжым, забіраць гэта жыцця, з катаваннямі выбіваць нейкія паказанні, абмяжоўваць там уліставанні і так далей, што яны ўвесь час церпяць. Гэта семрашальства. Актывістаў прызналі вінаватымі ў апаганьванні збудаванняў, псаванні маёмасці ды наўмысным пашкоджанні гістарычна-культурных каштоўнасцяў. Шкоду, нанесеную будынку следчага ізалятару, ацанілі на 1 рубель 48 копеек. Будынку Менскага гарадскога суда на 143 рублі 22 копейкі. Праваабаронцы прызналі Мікіту Емельянава да Івана Комара палітзняволенымі. Калі будзе атрымана апределение по разгляду скаргу, вось, і тады будзе бачна, як суд адказаў на аргументы абароны. Вось, ну, я думаю, все-таки варта далей абскарджваць, все-таки, ну, нягледзячы на тое, што тэрмін паменшаны, да, ён все роўна непрапарцыйна вялікі. Паплечнікі лічаць, што змяншэннем тэрміну пакарання ўлады спрабуюць знізіць градус напружанасці ў грамадстве. За хлопцоў шмат хто заступаецца, шмат хто кажа, што гэта несправядлівы вырак. І таму як бы ў вачах грамадства, да, мажліва, яны спрабуюць як бы знізіць салідарнасць, мажліва, з хлопцамі. Каб проста ўсе такія былі задаволены, што, мол, 3 гады гэта ж не 7. Мікіта Емельянаў і Іван Комар адбываюць тэрмін у жодзінскай турме. На гэтым тыдні стала вядома, што Емельянава змяшчалі ў карцер. Мы бачым, як працуе рэзананс, як працуе ўвага СМІ, як працуе ўвага праваабаронцаў, як працуе падтрымка і салідарнасць таварышаў, што яны нават баяцца іх у Менску пакідаць, бо рэгулярна матэрыяльных падтрымліваюць, рэгулярна ліставанне ідзе, мы ведаем все, што там адбываецца збольшага, там з разбежку 1-2 дні.
Паплечнікі плануюць працягваць акцыі салідарнасці ды змагацца за тое, каб тэрміны зняволення для актывістаў скасавалі цалкам. Ірына Дарафейчук, Белсат. 510 рублёў штрафу. Суддзя Кастрычніцкага раёну Магілёва Жанна Пушкіна пакарала аператара Михаіла Аршынскага за ўдзел у рыхтаванні сюжэту для нашага тэлеканалу. Здымкі пратэсту магілёўскіх кіроўцаў супраць павышэння коштаў на паліва суддзя палічыла незаконным вырабам прадукцыі медыяў. Адметна, што на ўваходзе ў будынак суда аператара Михаіла Аршынскага сустрэў капітан міліцыі Александр Воўкаў, які ўручыў яшчэ адну позву ў горадскі раус, складзеную паводле таго самага артыкулу. Ідэнтычную позву атрымала і нашая калега Дар'я Чульцова, якую 3 дні таму магілёўская суддзя Тацяна Михайлова пакарала штрафам 675 рублёў. Працэдуру выбараў могуць перанесці толькі ў выпадку ўвядзення ў Беларусі надзвычайнага становішча, але з улікам гіснай сітуацыі з COVID-19 гэтага не адбудзецца, заявіла ў інтэрв'ю РИА Новасці старшыня цэнтр выбаркаму Лідзія Ярмошына. Тым часам шэраг апазіцыйных партыяў працягвае працэдуру вылучэння адзінага кандыдата. Праз каронавірус паездкі па рэгіёнах прыпыненыя. Адкрываецца магчымасць онлайн-галасавання на сайце president21by.org. Два віды будзе галасавання. Першае галасаванне за кандыдата, якое будзе улічвацца, так, і вынікі будуць прыходзіць на электронную пошту праз 3 дні. І другое галасаванне, гэта можна прагаласаваць будзе 2 за, 1 супраць, і яно будзе паказваць аптымальнага кандыдата па выніках узетага інтэрнэт-апытання. Яно улічвацца не будзе. Кожны чалавек, который галасуе як праз інтэрнэт, онлайн, так і офлайн, ён падпісваецца пад тым, што Александр Лукашенко не мае права балатавацца на наступны тэрмін. Першае, а другое дае згоду на ўдзел у ініцыятыўнай групе. У праймерыс удзельнічаюць апазіцыйныя палітыкі Юрый Губарэвіч, Вольга Кавалькова і Мікалай Казлоў. 16 сакавіка з працэдуры выйшаў сустаршыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі Павел Севярынец, які паводле прамежкавых вынікаў галасавання набіраў 55%. Палітык патлумачыў сваё рашэнне адмовай арганізатараў спыніць паездкі па рэгіёнах падчас пандэміі, а таксама адсутнасцю рэакцыі на масавае галасаванне чыноўнікаў за Губарэвіча. Услед за Севярынцам выйшаў з працэдуры і намеснік старшыні партыі БНФ Алексей Янукевіч. Патрэба маці вынаходніцтваў. Праз каронавірус людзі сталага веку вымушаныя не выходзіць з дому. Але ў чылійскім горадзе Вальпен акардэаніст прыдумаў, як зрабіць так, каб старыя не сумавалі. Штодня ён грае пад вокнамі сваіх бацькоў, а тыя танчаць, як у гады маладосці. Сямейнае відэа ў час пандэміі без каментара. Я наведваю маіх бацькоў праз гэтую пандэмію, яны заблакаваныя ўдома. Я граю для іх, размаўляю з імі. Маё сэрца перапаўняе радасць, а яны шчаслівыя. Ён працуе ўвесь дзень, а потым прыходзіць да нас. Для мяне гэта падарунак ад Бога. Спадарства. Сённяшняя пятніца ў нашай краіне выдалася сапраўды вясноваю. Падобна цёплае надвор'е сіноптыкі абяцаюць на заўтра. Больш падрабязна ў нашым прагнозе. А ў студыі для вас працаваў Вітаў Ціўчык. Зычу пагодных выходных удома.